Вітаю, господарство. Вы глядите Белсатзум. Для вас працуе Всеволод Шлыков. Пачынаем з прадказальнай навіны, сацыяльныя сеткі і тое, што засталося ад каманды порталу Тутбай і перайшло ў каманду порталу Зеркала ІО, прызналі экстрэмісцкім. Пра гэта больш падрабязна ўжо ў аб'ектыве. А што яшчэ ў нашай праграме? Схавалі кроў Хрыста. Што адбываецца з беларускай праваслаўнай царквой? Это просто подпевание и такое сервилизм это называется, такое угодничество перед уладой. Ці Норвегія адмовіцца ад беларускага калію? Цяпер перад імі стаіць выбар. Ці чакаць, калі будуць усе санкцыі уступяць у сілу і ім прыйдзецца спыняць аперацыі ўжо ў выніку санкцыяў, альбо спыняць санкцыі загадзя, спыняць працу загадзя да таго, як санкцыі уступілі ў сілу. У гадавіну пачатку дзяржаўнага тэрору мітрапаліт Веніямін зайшоў у госці да намесніка міністра ўнутраных справаў Мікалая Карпянкова. Дакладней, ён зайшоў на базу ўнутраных войскаў. Там яму паказвалі ўзбраенне, сілавікоў. Магчыма, нават паказалі, з чаго забілі Александра Тарайкоўскага. Але ўжо учора ўвечары стала вядома пра такую лёгкую касметычную змену на гербе гарадзенскай праваслаўнай епархіі. А чырвона-белыя стужкі на гербе замянілі на стужкі больш такога фіялетавага колеру. Навошта гэта было зроблена і што это можа азначаць? Размаўляем са праваслаўным святаром Александром Шрамко. Добрый дзень. Отец Александр, для чалавека, як я, светскага, для іншых людзей, што не так абазнаныя у праваслаўнай сімволіцы, не толькі праваслаўнай, але вось гэтая чырвона-белая стужка, так, вось просто што яна абазначае ў праваслаўнай традыцыі, так, каб на пальцах патлумачыць? Ну, гэта чысціню і кроў Христа абазначае. І таму яна выкарыстоўваецца ў рэлігійных такіх сімвалах. И про это мне неодноразово казали, что это спалучение этих колеров, это как раз, оно может исторично, может так выпадково, але это мае такой контекст религийный, менавіта христианский. И вось на гербе гарадзенскай епархіі гэтая стужка заменена чымсьці фіялетавым, так, і, магчыма, тут таксама ёсць нейкі сімвалізм, которага я не разумею. Ці гэта фіялетавая стужка, там яна яшчэ з такімі паскамі больш цёмнага колеру, ці яна штосьці абазначае таксама? Вось якраз вот это вот, што выкарыстоўваецца на архіальным гербе, гэта спалучэнне якраз тых колераў, якія выкарыстоўваюцца у мантии епископа. Але они так больше агульно взяли. Епископа, коли вы, может, бачили, у патриарха мантия такая зеленая, у митрополитов такая больше блакитная, а у звичайных епископов она как раз такая вот фиолетовая. И на ее агульном таким фиолетовом поле есть эти вот истоки такие, вот такие полоски бело-червоно-белые. И вот они так и сделали. Взяли такую фиолетовую как бы частку мантии епископа, и там маленькие такие, как вы приглядитесь, маленькие такие, все таки есть ПЧБ такие стыдливо, такие поменьшенные. У праваслаўнай традыцыі ёсць так званы прынцып сімфоніі, сугучнасці пазіцыі дзяржавы і пазіцыі царквы. Ці тое, што мы бачым, вось візіт мітрапаліта, да прыкладу, на базу ўнутраных войскаў пару дзён таму быў, так, сустрэча з Карпянковым. Змена гэтых невыгодных відавочна сённяшняму рэжыму колераў на гербе епархіі. Ці не ёсць гэта такое просто такая сугучнасць, такая сімфонія праваслаўнай царквы, хоць яна ў нас не асобная, толькі экзархат, але тым не менш? Это была ідэя такая, прыгожая ідэя такая. А на самой справе такое навряд ли атрымлівалася. А цяпер гэта навогул не мае сэнсу, тому што царква аддзелена ад дзяржавы. И это имело сенс тогда, когда это все было одиное. Церква и держава. Держава была религийной, и церква опиралась на державу, и вот это взаимная их это была связка. А зараз нет, зараз же
у прынцыпе гэта нельга такое выкарыстоўваць, таму што гэта у наших умовах такого светского грамадства гэта не мае сэнсу. Гэта просто спадчаванне і такое сервілізм, это называется, такое угодничество перед уладай. Вядома, што чыноўнікі на пачатку пратэсту трохі падзяліліся, некаторыя таксама адзінкі сышлі з дзяржаўных структураў, абсалютная большасць засталася, вертыкаль улады застаецца маналітная. Як выглядаюць справы ў царкве? Пра што размаўляюць, як ставяцца да таго, што адбываецца ў нашай краіне, власна, шараговыя святары, которые на штодзень размаўляюць з вернікамі? З таго, што размаўляю з тымі, што знаёмыя мае там святары, то я так бачу, што большасць ўсё ж такі святароў, такіх прыхадскіх святароў, яна не падтрымлівае такой курс іерархіі. Шмат хто падтрымліваў так ціха, так, можа, не выступаў так, але быў сэрцам на старане гэтых пратэстаў. Я уже не кажу про тых, што нешта там сказали, нешта выступали. Ну, а так, конечно, вот такого спалучэння з дзяржавай, гэта мало хто, мабыць, я думаю, рады. Там вот тэарэтычна. Можа, хто думае, што за кошт гэтага там вырашыць свае прыхадскія праблемы, можа, там на гэтай валне. А так вот у душе, у сэрцы, я думаю, что большасць им это не падабаецца. И, ну, буду сказать так, церква – это иллюстрование громадства. У нас громадство было, большасць громадства было супраць режима. И у церкве так это было, что большасць, можа не такая большасць, але большасць ўсё ж таки была в церкве супраць режима. Власна, пра прыхадскія справы хацеў запытацца. Вы казалі, што, маўляў, раней дзяржава не звяртала ўвагу на царкву, ёсць добрыя адносіны з галоўнымі іерархамі. А вось цяпер, калі ёсць такая на высокім узроўні, калі на высокім узроўні ёсць нібыта практычна адзіная пазіцыя, ці царква штосьці атрымала за гэта? Я думаю, што у данный момент больш выкарыстоўвае дзяржава царкву, чым царква дзяржава. Просто тое, што ім кажуць, а яны, калі вы бачылі, мітрапаліт Веніамін, калі быў з Лукашенко размаўляе Лукашенко, а той толькі да, так паддаківае, там з балкнотам сядзіць, як усе гэтыя звычайна бывае. Добра, што яшчэ ў нататнік не запісваў, як беларускія чыноўнікі, сапраўды. Такая з'ява таксама мае назву ў праваслаўнай традыцыі, так званы цезарапалізм, калі светская ўлада мае верхавенства над духоўнай. Это оно и есть. Але гэта прычым лічыцца ерасью, наколькі, калі я добра памятаю. Гэта традыцыя, яна заўсёды была, заўсёды той ці іншай ступені царква стараецца, як бы так сказаць, не ўступаць у канфлікт з уладай. Але гэта мае разную ступень. Можна быць больш нейтральна і больш такое адданае. І вось зараз мы, ну, калі нават мітрапаліт Павел выступаў там, нешта сказаў там наконт насилля, што трэба гэта ўсё расследаваць, і пабываў там у шпіталю у тых, хто людзей, якія пастрадалі. Але ён ж не выступаў там супраць улады, наадварот, так бы як бы трэба, ну, улада разбярэцца, там усё такое. Ён, як бы сказаць, верыў у тое, што неяк будзе гэта расследавана і будзе некі добры вынік. А улада побачила ўжо ў гэтым, у тым, што хоць якісьці там элемент спачування пратэстуючым, хоць малейшы, што ён там быў, схадзіў у шпіталь там да людзей, гэта ўжо была амаль што бунт. Адвечнае пытанне, што рабіць вернікам у такіх рэжымах, так? Калі царква, калі мой святар, мае кіраўніцтва царквы не тое, што не кажа аб гвалце, што адбываецца на вуліцах маёй краіны, так? Але яшчэ робіць такія жэсты, як бы гэта не было насамрэч, але ўсё ж такі гэта выглядае для вернікаў наведванне 9 жніўня гэтай вайсковай часткі, так? Гэтая змена бел-чырвона-белых з колераў
на гербе епархии, что падаецца смешна, але у адным ключы, што рабіць вернікам в такой ситуации? Вышэйшая іерархія жыве там сваім колам, ніжэйшая там сваім там святары, і звычайныя людзі навогул сваім. І больш такія звязаныя вот гэтыя звычайныя святары з звычайнымі людзьмі, яны не залежаць ад вот такой ступені, яны залежаць у кадравым моменце, никаких таких моментах, что могут святара снять. Если там не сподобается что-то епископу, он может снять святара. Но прямо ему указать, что вот ты должен робить то и то и то, указать то и то, и он не может. Это сколько я служил, я ни разу не бачу, что как бы были некие такие установки такие идеологичные. Тому геральдычная змена не ўплывае на тое, што ў сэрцах, у душах людзей і святароў. Дзякуй вам вялікі за ваш час, дзякуй вялікі за размову. У гэтай хвіліны Святлана Ціхановская працягвае свой афіцыйны візіт у Нарвегію. Адной з галоўных мэтаў размоваў была сустрэча з кіраўніцтвам нарвежскай кампаніі «Яра». Яны купляюць каля 10% ўсёй прадукцыі беларускага гіганта «Беларуськалію». Па свежых слядах сустрэчаў і выніках размаўляем з дарадцам Святланы Ціхановскай Франкам Вячоркам. Добрый дзень. Літаральна учора нарвежскі тэлеканал РНК сказаў, што Яра вырашыла не адмаўляцца ад супрацы з Беларуськаліем, маўляў, баяцца за лёсы рабочых. Ведаю, што недавно скончылася ваша сустрэча з выканаўчым дырэктарам кампаніі Свеном Халзетарам. Якая цяпер пазіцыя ў кампаніі? Так, сёння Святлана Ціхановская сустракалася з кіраўніцтвам кампаніі «Яра», з прафсаюзамі і з нарвежскімі арганізацыямі, якія таксама ўдзельнічаюць ва ўсёй гэтай сітуацыі. Ну і Святлана Ціхановская дакладна ясна абазначыла, што супраца з беларускім рэжымам непрымальная. Цяпер Беларуськалій і сітуацыю на прадпрыемстве нельга разглядаць асобна ад агульнага фона рэпрэсіяў, тэрору, які ажыццяўляе рэжым Лукашэнкі. І супраца ў любой форме, нават у той, якой Яра супрацоўнічае з Беларуськаліем, у нейкай ступені дапамагае рэжыму. Таму прапанова была гэтую супрацу пераглядзець. Ну і я думаю, што ўжо за кампаніяй Яра залежыць іхняе рашэнне. Ну але пры гэтым размова была досыць канструктыўная. Кіраўнікі уважліва слухалі тое, што кажа Святлана Ціхановская. Яны прызнаюць, што для іх это вельмі цяжкае рашэнне. Яны ўжо не раз разглядалі і былі гатовыя спыніць тую супрацу, таму што ўсе магчымыя чырвоныя лініі былі пройдзеныя. Святлана Ціхановская ж азначыла, што, вядома, для будучай новай свабоднай Беларусі Яра будзе важным і надзейным партнёрам. І калі Яра сыдзе зараз, безумоўна, сыдзе, каб вярнуцца, калі адбудуцца свабодныя выбары, а ўсе бяспечна вернуцца дадому, і тых, хто за кратамі, і тых, хто за мяжой. Але як адбываецца такі дыялог? То бок, якія аргументы з іхнага боку, каб не сыходзіць? Так вось, ёсць амерыканскія санкцыі, так, супраць Беларуськалію. Літва адмаўляецца перавозіць прадукцыю Беларуськалію праз свае парты. Прыязджае Святлана Георгіевна, сустракаецца з прадстаўнікамі кампаніі «Яра», тлумачыць сітуацыю в чарговы раз, так? Чаму, што гучыць ад іх? Гэта не такія перамовы, якія адбываюцца з палітыкамі. Гэта не сустрэча з Энтані Блінкенам ці Борисом Джонсонам. Это трошки іншы характар, тому што Яра – гэта прыватная кампанія, Святлана Ціхановская – гэта палітык. І менавіта Яра прымае рашэнне. Іншая справа, калі б увесь калійны экспарт з Беларусі быў пад санкцыямі, тады ў Яры не было бы выбару. Але цяпер перад імі стаіць выбар. Ці чакаць, калі будуць усе санкцыі уступяць у сілу, і ім прыйдзецца спыняць аперацыі ўжо ў выніку санкцыяў, альбо спыняць санкцыі загадзя, спыняць працу загадзя да таго, як санкцыі уступілі ў сілу. Мы ж разумеем, што і еўрапейскія санкцыі, амерыканскія, яны пачнуць дзейнічаць не адразу. І я думаю, што Яра зараз на такім раздарожжы, яны ацэньваюць магчымасці спынення гэтага кантракту, гэта вялізныя аперацыі, але з майго адчування там няма ілюзіяў што да рэжыму Лукашэнкі. Безумоўна, яны падтрымліваюць, наколькі маглі, наколькі это магчыма ў беларускіх умовах, рабочых, выступалі з заявамі, патрабавалі вярнуць рабочых на працу, але ж мы ведаем, як працуе Беларуськалій, мы ведаем, як працуюць дзяржаўныя установы ў Беларусі, ім асабліва і не важна, што там думаюць іх замежныя партнёры.
Акрамя гэтага, акрамя сустрэчы з Ярай, мэтай візіту Святланы Ціхановскай была таксама падтрыманне праваабаронцаў, сем'яў, пошукі, так, магчымасцю падтрымання праваабаронцаў, сем'яў, палітвязняў. Калі можаш падсумаваць тую частку візіту, которая ўжо прайшла, бо пакуль інфармацыі свежай, самай свежай мы не маем. Святлана Ціхановская сустрэлася з міністркай замежных справаў, з дзяржаўным сакратаром Нарвегіі, з кіраўніком камітэту па замежных адносінах, з дэпутатамі, якія намінавалі Марыю Калеснікову, Вераніку Цапкалу і Святлану Ціхановскую на Нобелеўскую прэмію. Сустракалась таксама з прафсаюзамі, як я ўжо згадаў, з экспертнай супольнасцю, з акадэмічнай супольнасцю, з нарвежскім хельсінскім камітэтам, міжнароднай амністыі і больш чым 15 арганізацыямі, якія працуюць з Беларусю. Ну, калі акрэсліць, то тэмы такія. Гэта падтрымка рэпрэсаваных, сем'яў рэпрэсаваных, падтрымка палітвязняў, дапамога НГО і медыям, якія зараз рэлякуюцца, каб працягнуць працу. Ну, рэлякуюцца, вы ведаеце, ва Ўкраіну, Польшчу, Літву, Грузію. І вельмі важна, каб яны маглі хутка працягнуць сваю работу. Для медыяў гэта падтрымка, у тым ліку, абсталяваннем, пад праграмным забеспячэннем. Гаварылі з міністркай замежных справаў пра Раду бяспекі ААН. Норвегія з'яўляецца непастаянным сябрам Рады бяспекі і дамовіліся, што беларускае пытанне павінна быць нейкім чынам узнятае на генасамблеі ААН у верасні ў Нью-Йорку. Гэта наша мэта. І на Радзе бяспекі у любым з фарматаў. Ці то арыя-фармат нефармальны, ці то падчас рэгулярных сустрэч Рады бяспекі, калі будзе такая згода часовага старшынства. Гаварылі таксама пра санкцыі, само сабой, і пра міжнародныя механізмы. Калі ўжо згадваем тэму санкцыяў, то не ведаюць, ўжо прачыталі гэтую заяву гаспадара Юрыя Васкрасенскага. Ён, як вядома, зараз дасылае лісты парізняволеным. Яны склалі спіс 650 асобаў, которые на іхнае меркаванне заслугоўваюць амністыі, і тлумачэнне там такое, што амністыі не будзе, таму што ёсць моцны міжнародны ціск, ёсць санкцыі, а маўляў, калі б санкцыяў не было, то ўсе ўжо давно былі б на волі, у тым ліку і Віктар Бабарыка, ягона імя называецца. Ну, гэта марная справа шукаць логіку ў дзеяннях нерацыянальнага рэжыму. Лукашенко робіць толькі тое, што патрэбна яму для захавання ўлады. І ён робіць толькі тое, што дапаможа яму утрымацца яшчэ дзень, яшчэ тыдзень, яшчэ месяц. Ён вельмі баіцца вызвалення палітвязняў. Ён баіцца хвалі пратэсту, ён баіцца расколу эліт. Ён не давярае ні тым, хто ў турмах, ні тым, хто гледзіць за тымі ў турмамі. Нават, я думаю, кіраўніцтвам тых самых турмаў, КДБ, следчага камітэта таксама не дазваляе. Гэта рэжым, які такой у агоніі паводзіць сябе, уключыў рэжым берсерка і знішчае ўсё, што навокал. Зараз Васкрасенскаму дадзеная роля такога тэставальніка розных тэорыяў. А вось я складу такі спіс, а я закіну такую ідэю. І глядзець, якая будзе рэакцыя міжнароднай супольнасці. Але Васкрасенскага не ўспрымаюць усур'ёз. І таксама, як не ўспрымаюць усур'ёз Лукашенко. Гэтыя спробы гандлю, якія яны зараз пачынаюць, гэтым разам не пракацяць. Ніхто не купіць вызвалення там некалькіх палітвязняў замен на скасаванне санкцыяў. Вызваленыя павінны быць усе і адразу. Мала таго, і рэабілітаваныя. Мы вядзем зараз перамовы і з Брусселем, і з Лондонам, і з Вашынгтонам, і ўсе ружовыя акуляры знятыя. Ніякіх ілюзіяў быць тут не можа. Я думаю, што чаго мы павінны запабегчы і працаваць з дыяспорай, з замежнымі партнёрамі, каб ніякіх здзелак з Лукашэнкам асабіста быць не магло. Ён страціў давер, ён страціў легітымнасць, і размаўляць з імі можна толькі пра ягоны сыход, умовы ягонага сыходу і правядзення новых выбараў. Уласна, пра гэта не то, што гандаль, а перамовы. На жаль, я мусіў прагледзець гэтыя 8 гадзінаў 15 хвілінаў панядзелкавыя на Александра Лукашэнкі, такая праца. І там гучала такая заява, што, маўляў, кантакты з Захадам, канешне ж, ёсць, нічога не... Гэта толькі заявы, насамрэч ідзе нейкая супраца. Ці падчас сустрэчаў вашага штабу Святланы Ціхановскай вы чуеце? Вы адчуваеце, што гэтыя людзі, з якімі вы сустракаецеся, яны маюць нейкія кантакты з беларускага боку дзяржаўнага, што яны маюць нейкае іншае гледзішча, так, што ім прадстаўляецца, што яны могуць сканфрантаваць, што яны, можа быць,
скажуць, што не, нам Мінск кажа інакш, або што ў іх ёсць нейкая іншая інфармацыя, которая супадае з афіцыйнай пакуль што. У Мінск прыязджалі прадстаўнікі АБСЕ некалькі разоў за апошнія 12 месяцаў. Прыязджалі прадстаўнікі асобных урадаў, дэпутаты парламенту, але бліжэй да зімы і пасля зімы гэтыя кантакты зменшыліся, паездкі сталі бессэнсоўныя. Так, некалькі дыпламатаў ўсё яшчэ знаходзяцца ў Беларусі, амбасадараў менавіта. Некаторыя вымушана выехалі, некаторыя выехалі на пэўны час добраахвотна, але ва ўсіх ёсць адзінае адчуванне, што рэжым гаварыць пакуль што не гатовы. Але самае важнае, што рэжым не бачыць ролі для беларускага народу у любых перамовах. Лукашенко сапраўды падчас свайго 8-гадзіннага спічу гаворыць пра дыялог, пра тое, што ён гатовы размаўляць, але я думаю, што ягоны дыялог – это маналог. Калі ён гаворыць, астатнія робяць. Ён гаварыў таксама пра ролю арабскіх эміратаў, як магчыма пасярэдніка. Але мы спрабавалі разабрацца, наколькі гэта прадумана і наколькі то ўзгоднена з эміратамі. Насамрэч не. Усё, што кажа Лукашенко, я бы дзяліў на 50 і не даваў гэтаму веры. Ён вельмі шмат выдумляе, дыпламатыю ён ужо прайграў, закрываюцца амбасады, скарачаюцца штаты, гэта ўсё сігналы капітуляцыі ў міжнароднай прасторы. Я думаю, што ўслед за дыпламатычным полем пойдуць і іншыя сферы. Адзінае, на чым ён трымаецца, гэта на ГУБОПіку і КГБ, якія канкуруюць паміж сабой, і мы вось апошнія тыдні бачылі, як вобшукі прыходзілі, з обшукамі прыходзілі розныя з гэтых інстытуцыяў і спаборнічаючы паміж сабой у больш жорсткіх рэпрэсіях. Власна, калі дыпламатыю прайграла, то да іншай сферы хочу запытацца. Літаральна сёння з'явілася інфармацыя, што незважаючы на тое, што SWIFT, сістэма SWIFT у Беларусі, конечно, ні разу не заблакаваная, але праблемы з замежнымі пераводамі ёсць з-за простага недаверу, так, беларускім банкаўскім інстытуцыям, дзяржаўным інстытуцыям. Ці ёсць, магчыма, планы па тым, каб аднавіць працу па заблакаванні Беларусі ў SWIFT? Мы зараз вядзем працу найперш па санкцыях, па тых сектарах, якія належаць Лукашенко ягоным памагатым, па тым, каб закрыць лазейкі, перакрыць ім фінансавыя патокі. Санкцыі найперш супраць эканамічных сектароў і прадпрыемстваў, яны больш неабходныя ў дадзены момант, і яны маюць меншы эфект на шырокія групы насельніцтва. Як правільна кажуць, SWIFT – гэта ўжо ядзерная бомба, так, і калі ён запускаецца, то сапраўды церпяць многія людзі. Мы ж не хочам, каб цярпелі многія людзі, мы хочам біць па вельмі канкрэтных кашальках і па вельмі канкрэтных крыніцах, інструментах, якімі карыстаецца рэжым. І пакуль што ў нас атрымліваецца вельмі добра. Але вельмі важна, каб вось гэтыя страты, якія мы наносім рэжыму, яны кампенсаваліся дапамогай, якая паступае беларусам, беларускім кампаніям, бізнесам, рабочым, грамадзянскаму сектару. Недавно была размова з Брусселем, з службай знешніх дзеянняў, з Еўракамісіяй пра дапамогу беларусам. Мы гаварылі пра дапамогу беларускім прадпрыемствам. І тым, якія рэалікаваліся, і тым, якія застаюцца ў Беларусі. І гэтая дапамога працягнецца ў тым жа аб'ёме, як у 2020 і 2021 годзе праз Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця. Таксама мы асобна вялі перамову з міжнароднымі прафсаюзамі, з індастрыол, і дыяспарнымі групамі, каб у дадатак да падтрымкі незалежнага прафсаюза, якая ўжо дапамога аказваецца, была дапамога і палітычная, і не толькі, была дапамога страйкавым камітэтам і рабочаму руху. Але гэта ўсё працэс, гэта досыць складана. Мы сутыкаемся і з бюракратыяй, і з неразуменнем. Толькі зараз многія з тых дамоўленасцяў, якія былі дасягнутыя ўвосень і ўзімку на міжнародных сустрэчах, толькі зараз пачынаюць рэалізоўвацца. Таму трэба быць цярплівымі. Конечно, трэба спадзявацца на міжнародную падтрымку, але найперш трэба будаваць інстытуцыі, структуры, сувязі нам з вами на месцах, тым, хто ў Беларусі, тым, хто часова за мяжой, будаваць і трымаць пастаянную каардынацыю, камунікацыю, біць па сістэме, трымаць яе ў стрэсе, прымушаць Лукашэнку рабіць памылкі ў рэшце рэшт. Так, такой міжнароднай салідарнасці ў справе Беларусі не было ніколі, але канчатковая змена, натуральна, без самых беларусаў немагчымая. Дзякуй вялікі за размову.
Дзякуй. Цяпер перайдзем да іншых таксама вельмі важных навінаў дня ў скароце ад Алеся Пуцілы. У адказ на затрыманне былога амбасадара Беларусі ў Славатчыне Ігоря Ляшчэні старшыня ўраду гэтай краіны Эдуард Хэгер заявіў, што Славатчына гатовая актыўна падтрымаць увядзенне новых санкцыяў супраць уладаў Беларусі. Паводле спадара Хэгера, ягоная краіна разам з партнёрамі ў еўразвязе не перастане ўзмацняць ціск на беларускі рэжым з тым, каб грамадзяне Беларусі нарэшце атрымалі перспектыву жыць у бяспечнай, дэмакратычнай і вольнай дзяржаве. Журналістка BBC Сара Рейнсфорд атрымала папярэджанне аб тым, што яе пазбаўляюць акрэдытацыі ў Расіі. Маскоўскаму карэспандэнту брытанскай вяшчальнай карпорацыі ўпершыню за 20 год яе працы раптам адмовіліся працягваць расійскую візу. Жанчына будзе абавязаная пакінуць краіну да 31 жніўня. Гэта рашэнне расійскія ўлады тлумачаць дзеяннем у адказ на дыскрымінацыю іх СМІ у Вялікай Брытаніі. У прыватнасці адмову выдаваць візы расійскім праўладным карэспандэнтам. Нагадаем, спадарыня Рейнсфорд працавала ў Беларусі з пачатку пратэстаў, а на гэтым тыдні задала нязручныя пытанні Лукашэнку падчас пашыранай прэс-канферэнцыі, дзе цяперашні кіраўнік Беларусі вымушаны быў апраўдвацца за сумнеўную легітымнасць катавання ў беларускіх турмах і знапраўджваць, што санкцыі Вялікай Брытаніі неяк адаб'юцца на Беларусі. Намеснік старшыні Савету Рэспублікі Анатолій Ісачэнка накіраваў у Генеральную асамблею ААН заяву з нагоды эканамічнага і палітычнага ціску на Беларусь. На радзіне з Бранскай вобласці Расіі былы старшыня Менскага аблвыканкаму, а раней інспектар па Менскай вобласці Ісачэнка прыпісаў, што абмежавальныя меры з боку заходніх дзяржаваў набываюць катастрафічныя перспектывы і паскардзіўся, што еўразвяз ігнаруе сотні зваротаў беларускіх працоўных калектываў з заклікам спыніць неправамерны ціск на Беларусь. Дзяржаўны памежны камітэт нашай краіны абвінаваціў польскі бок у арганізацыйнай дастаўцы групы бежанцаў да мяжы з Беларуссю. Маецца на ўвазе выпадак на ўчастку заставы Біляны, які трапіў на відэа. У Дзяржпагранкамітэце адзначылі, што аўтамабіль, на якім падвозяцца мігранты, не выкарыстоўваецца польскімі памежнікамі, а належыць узброеным сілам Польшчы. Польшча стала трэцяй абвінавачанай у падобнай крамоле пасля Літвы і Латвіі. Год таму рэжым быў вымушаны часова спыніць гвалт і пачаў выпускаць людзей з засценкаў, дзе іх да гэтага некалькі дзён запар катавалі. Перадусім вядома пра Менск, натуральна, Акрэсціна, але падобная сітуацыя была і ў рэгіёнах краіны. Вашай увазе гісторыя жабінскага актывіста Дмітрія Лісічыка. Я был активным удзельнікам акцыяў пратэстаў, можна сказаць, адным з моладзевых лідараў. Так. Вось, з 9 по 12 жніўня ва ўсім гэтым удзельнічаў, таксама ў сутыкненнях, потым таксама ладзілі маршы. Так, і вось калі восенню маршы ўжо падавілі, зімой яшчэ людзі выходзілі ў Жабінцы, а ўвесну ўжо не адбывалася ніякіх публічных акцыяў, але МАП таксама на плошчы стаяў. Вось. Але рабілася таксама падпольная супраціў, так, акцыі грамадзянскага непадпарадкавання. Вось. Ну і што далей было, так. Таксама я затрымліваўся некалькі разоў па адміністрацыйным справам, таксама па крымінальным справам. Увогуле быў асуджаны на 40 сотняў, так. Ну, таксама катавалі мяне. Першы раз у кастрычніку было збіццё МАПам, так, а ўжо такое самае яскравае, да, прыклад іменно жорсткага стаўлення да чалавека было ў траўні. Мяне затрымалі 26 траўня. Ну, збіццё маё пачалі адразу ў кватэры, таксама падгрожвалі жыццю, так, ну, ён адразу нагнуўся на мяне і сказаў: мы не жабинговские, мы не брестские, мы тебя сейчас в лес вывезем, ноги переломаем и повесим там, если ты нормально говорить не будешь. Ну, я сижу, добро, будем размовлять, это лепш, чем у лесе висеть. Потом повезли на Мицкевича у Берасти, у Базик. Так само по дороге меня сбивали у машине. Я сидел позади, яны сидели побач, по ободу в боки, так, и с двух боков меня сбивали. Затрыманы, як оказалось, я был, так, уже доведался у Берасейскім базике по 368 артикуля, образа президента, образа Луки. Вось, гэта было, что адбылося. У нас у Жабінцы расставили портреты Луки у громадских месцах, так.
так само клеили на сметницы, а у громадских местах оставили, ну, обмазанные говном. Я ведаў, хто гэта зрабіў, так, але не выдаў. І ні аб чым не шкадую, потым нас адвезлі ў Кобрынскі ІЧУ, мяне павелі ў другую камеру, у кайданках. Усё, я зайшоў, рукі прасунуў у акенца, ну, пакуль з мяне знімуць кайданкі. Там стаялі два арыштанты. Яны былі прывезеныя з берасцейскай турмы. Так, гэта ўсё ладзілася губазікам. Гэта была спланаваная аперацыя. Вось. Ну і пакуль з мяне знімаюць кайданкі, ён стаіць пасярэдзіне, ну і кажа. Прамая рэч. Ты думал, можно заниматься хуй, тебе за это ничего не будет? Сейчас мы будем тебя опускать. Вот твое место у параши. Подходите до меня и дае подзатыльник. Ну, што я па-першае думаю, так? Я зразумеў, што я папаў у так званы прэс. Ну, пакуль маўчу, ну, чакаю, пакуль з мяне знімуць кайданкі. Вось. А гэта былі арыштанты, так званыя сукі, ці казлы, ці чырвоныя. Гэта тыя, хто супрацоўнічае з адміністрацыяй. Так, і яны ламаюць не толькі палітычных, а таксама класычных крымінальнікаў, да іх могуць закінуць. Вось, далей што было. Далей ён кажа, но перед этим я тебя т***ну в жопу. Я кричу, куды вы меня закинули, який пресс, я их тут забью и сам забьюсь. Вытянули з камеры, приехали до меня так само губазовцы, яшчэ раз распытали по портретах, ну и кажут, типа, ну а где ты набыл портреты, так, где ты там набыл рамцы. Я начинаю выдумлять, бо я гэтага не рабіў, я ведаю, хто гэта зрабіў, но я гэтага не рабіў. І ён кажа, не, так не пойдзе. Ён кажа, ну тады будуць праблемы з пытанняў закону, мы будзем следзіць за табой, так, лавіць на кожным кроцы твайго жыцця і за тваёй сям'ёй таксама. Перайшоў у непаложаным месцы дарогу, так, а паехаў на сотні адразу. Я кажу, добра, будзем па закону ладзіць. У пятніцу прыязджалі следчыя, я, канешне, даў непрызнавальныя паказанні. Таксама затрымалі ў пятніцу майго брата у Менску, но потым адпусцілі кубазаўцы. Так, і ў суботу я ўжо выйшаў. Усё, ну потым, я так скажу, мяне забралі свае. І я месяц схаваўся ў Беларусі, і потым нелегальным чынам перайшоў беларуска-літувійскую мяжу. Так, шоў па лесе 10 кіламетраў, і потым праз канаву і ў Літве. Зараз я знаходжуся ў Вільні ў Літве, так, чакаю міжнароднай абароны, палітычнага прытулку. Ну, я тут ужо абжыўся, можна так сказаць. Працую, жыву, ну і буду далей, чым магу, дапамагаць народнай рэвалюцыі ў Беларусі. Канешне, зараз я сумую па айчыне, так, але ну, знаходзіцца там было ўжо небяспечна. Я ні аб чым не шкадую. Калі б мне выдаўся шанец зноў гэта зрабіць, я бы зноў гэта зрабіў, але яшчэ больш жорстка. Ну яшчэ што дадаць. Жэй Беларусь! У гэты дзень 65 гадоў таму сышоў з жыцця выбітны беларускі паэт Якуб Колас. Да 103-й гадавіны абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі акторы купалаўскага тэатра адмыслова для нашага тэлеканалу зачыталі адзін з ягоных вершаў «Будь цвёрды», напісаны яшчэ ў 1912 годзе. Я ж на гэтым з вамі развітваюся і заставайцеся з Белсатам.
Ты не гнися, брат Николі, травкою похилой. Сам пружины своей доли выкуй уласною силой. Бо хоть кажуть, что с прыгонку не болить головка, не зважай. З ярма прыгонку выйшла гэта слоўка. Не прасі, не спадзявайся ты на дапамогу. Сам з нягодамі змагайся. Сам прабі дарогу. Хоць памогуць табе людзі адшукаць дарогі, а саб'ешся, зноў ты будзеш обивать пороги. Не льстися к сильным, дружа, зелейком бярозкой, бо не выйдешь век з-пад гужа, стратишь в образ боски. И у людей ты гонор стратишь, и тебе зракутся. Лепш змагацца вольным, браце, чым цярпець ды гнуцца. Ты не гнися, брат Николь, не гнися, брат Николь. Травкою похилой, Сам пружины своей доли, выкуй властной силой.